Вот, Слава, для тебя добро пожаловать, добро пожаловать. Ой. Верасень 2022 году. Скандальны візіт Александра Лукашэнкі ў самаабвешчаную Рэспубліку Абхазія. Па выніках падарожжа фірма, аформленая на былога ахоўніка са службай бяспекі Лукашэнкі, атрымае ад мясцовых уладаў 20 гектараў зямлі на пляжы коштам каля 6,5 мільёнаў долараў для пабудовы санаторна-курортнага комплексу. А за 3 месяцы да візіта у Абхазіі гасціла незвычайная група. Падчас выезду назад у Расею ў машыне на дыпламатычных нумарах 4 асобаў. Шафёр Міністэрства замежных справаў Абхазіі і 3 беларусаў. Дырэктар менскага прэзідэнт гатэлю Алексей Падамацька, супрацоўнік беларускай прыватнай ахоўнай кампаніі «Гардсервіс» і 3 самы загадкавы пасажыр. Гэта 20-гадовы хлопец. Годам раней ён скончыў самую дарагую прыватную школу ў свеце. Ягоная мама – бізнесвумен, але далёка не першага эшалону. Што да бацькі, то яго не існуе. Ягонае імя прапісанае ў пашпарце юнака. Гэта нібыта грамадзянін Беларусі. Але калі верыць пашпартнай базе кіберпартызан, картка з дадзенымі ягонага бацькі не прывязаная да ніводнага рэальнага чалавека. Хто гэты маладзён? Што ён робіць у Абхазіі ў такой кампаніі за 3 месяцы да візіту Александра Лукашэнкі? І хто насамрэч ягоныя бацькі? У пошуку адказаў на гэтае пытанне мы выйшлі на новы ўзровень разумення патаемнага багацця найвышэйшых чыноўнікаў Беларусі. Таго, як гэтыя багацці здабываюцца, а таксама таго, як абраных прыватнікаў дапускаюць да дзяржаўных недраў. Перад тым, як мы працягнем, пастаўце лайк гэтаму відэо і падпішыцеся, калі для вас гэта бяспечна. Мяне клічуць Ігар Кулей. Сядайце зручней, мы пачынаем. Вяртаемся да нашага загадкавага юнака, які наведаў Абхазію за 3 месяцы да візіту туды Лукашэнкі. Клічуць яго Владзімір Саўчанка. Вось ён на фотаздымку. Справа ягоная маці Алена Саўчанка. Разам яны сядзяць на тэрасе рэстарана ў швейцарскім Лугана. На руцэ жанчыны залаты браслет з калекцыі Серпенці, люксавага брэнду Булгарі, коштам у 11,5 тысячаў еўра. А на шыі дыямантавая падвеска культавай калекцыі Happy Diamonds Icons фірмы Шапар. Кошт таксама каля 10 тысячаў еўра. Любое з гэтых упрыгожванняў гэта сярэдні заробак беларуса за цэлы год працы. Але ў доўгім спісе актываў Алены Саўчанкі такія ўпрыгожванні можна было б і не заўважыць. Дома ў Менску яна ездзіць люксавымі аўтамабілямі і валодае катэджамі ў элітных раёнах сталіцы. Але багацце прыйшло не адразу. Нарадзілася наша гераіня ў Бабруйску. У гэтым горадзе жылі і яе бацькі. Тата на пачатку 2000-х служыў у КДБ начальнікам раённага ўпраўлення. Чэкіст і, мяркуючы па гэтых фотаздымках, камуніст. Мама працавала ў прадстаўніцтве расійскай кампаніі. Пра самую Алену да нараджэння сына Владзіміра ў 2002 годзе вядома няшмат. Напрыклад, што яе затрымлівалі за крадзеж. У момант, калі нараджаецца сын, ёй 24 гады. Яна не замужам і падобна, што не мае працы. Але пасля з'яўлення на свет дзіцяці ад неіснуючага па дакументах бацькі, жыццё Алены рэзка мяняецца. Адседжваць дэкрэт дома Алена Саўчанка не стала і вырашыла, відаць, заняцца кар'ерай. Для жанчыны, якая пачынае працоўны шлях у 25 гадоў, першае месца працы выглядае лагічна. Сакратарка ў прыватнай фірме па продажы медычнага абсталявання. Але Алена меціць вышэй. Папрацаваўшы год, яна вырашае павысіць кваліфікацыю. Паведамляе дзяржаўным органам, што вучыцца цяпер у нейкім гуманітарным інстытуце. Пераломным стаў наступны 2005 год. У студзені Алена трапляе на працу ў міжрэгіянальны драбільна-сартавальны завод. А ўжо ў верасні таго ж году становіцца ўласніцай 40% гэтага бізнесу. Каб зразумець маштаб узлёту, давайце паглядзім, што гэта за такі завод. Амаль усе будынкі, збудаванні, дарогі краіны вось ужо 50 гадоў будуюцца з выкарыстаннем шчэбню з Мікашевічаў. Так, дзяржаўнае агенцтва Белта апісвае рэспубліканскае унітарнае вытворчае прадпрыемства граніту ў Мікашевічах у палескай частцы Берасцейскай вобласці. На зары кар'еры Алены Саўчанкі ў Беларусі адбыўся выбух жыллёвага будаўніцтва. Хуткасць, з якой уводзілі новыя квадратныя метры, выклікала недахоп будаўнічых матэрыялаў. Не хапала магутнасцяў
спецыялістаў падрабленні граніту, які здабываецца ў Мікашевіча. Захаваліся навіны тых часоў, як уласнік прадпрыемства, то бок беларуская дзяржава, улівае грошы ў драбільна-сарціровачныя цэхі граніту. Дзякуючы эфектыўнай дзяржаўнай падтрымцы, у 2002 годзе абноўлены горна-транспартны парк, праведзеная мадэрнізацыя 3-го корпуса цэха драбнення. Усе этапы вытворчасці граніту ў мікашевіцкім кар'еры дзяржава захоўвала ў сваіх руках, трымаючыся за гэты рэдкі прыродны актыў, якіх у Беларусі не так і шмат. Хоць маленькае выключэнне ўсё ж на той момант было. Побач з велічэзнай тэрыторыяй дзяржаўнага граніту беларускія ўлады выдзелілі зямлю прыватнаму цэху пад назвай міжрэгіянальны драбільна-сартавальны завод. Сусаснавальнік бізнесовец Мікалай Крук уклаў ва ўстаноўчы капітал прадпрыемства адзін драбільны гідрамолат для экскаватара коштам $30 000. Вось як прыход гэтай фірмы ў Мікашевічы апісвае адзін з менеджераў дзяржаўнага заводу гіганта, які працаваў там у тыя гады. У тыя часы адчуваўся дэфіцыт шчэбню. Граніт забяспечваў у асноўным дзяржаўныя прадпрыемствы, а тыя забяспечвалі розныя прыватныя фірмы. Возвращаясь к этому межрегионально-дробильному, вы были знакомы с этими владельцами, с Круком Николаем? Канешне, ведаў яго. Ён сам, я ведаю, што з Менску. А хто курыраваў іх? Ёсць такое паняцце, лепш не ведаць нічога. Мне лепш не ведаць, хто іх там накіроўваў, хто ім дапамагаў. А вы считаете, их кто-то направлял и помогал им, да? По вашему личному мнению? Я лічу, што мог. А цяпер глядзіце. Юрыдычную асобу зарэгіструюць у лютым 2004 году. Заўважце, гэта толькі рэгістрацыя, не абавязкова пачатак рэальнай дзейнасці. Менш чым праз год туды уладкоўваецца працаваць студэнтка-сакратарка Алена Саўченка. А яшчэ праз 9 месяцаў ёй ужо належыць частка прыватнай кампаніі на найбуйнейшым у Еўропе кар'еры па здабычы граніту, які абслугоўвае небывалы для краіны будаўнічы бум. Што стаіць за такім казачным узлётам? За адказам давайте вернемся да сына Алены Васильевны. Владимир Викторович Саўченка. Народжаны ў 2002 годзе. Прозвішча маміна, дзявочае і не існуючы тата. Тут узгадваецца супадзенне. Мікалай Лукашенка да таго, як яго пачалі паказваць публіцы, быў таксама запісаны ў пашпартнай базе з маміным дзявочым прозвішчам і сапраўдным імём па бацьку. Прытым, што бацька ў пашпартнай базе указаны не быў. А вось, напрыклад, у народжанага ў 2018 годзе меркаванага сына найбліжэйшага паплечніка Лукашэнкі, Віктара Шэймана, бацька указаны быў – Пушкароў Віктар Уладзімірович. У рэальнасці такога чалавека не існуе, але мама ускосна указала Шэймана ў дакументах па імю і імю па бацьку, а прозвішча яму прыпісала сваё. У нашага сённяшняга героя ў пашпартнай базе таксама запісаны тата, якога не існуе. Прозвішча ў яго, як у дзявочае прозвішча мамы, Саўченка, а клічуць бацьку Віктар Уладзімірович. Дарэчы, дакладна як Шэймана. Гэтае супадзенне не адзінае. Перанесемся на 20 гадоў наперад. Студзень 2022 году. Нашаму герою Владзіміру Саўчэнцы 19 гадоў. І ён здае тэст на ковід у прэзідэнцкай клініцы. У сістэме ягоны візіт запісаны пад нумарам 732. Наступным пад нумарам 733 ідзе Сакалоў Олег Юр'евіч, супрацоўнік прыватнай ахоўнай кампаніі «Гардсервіс», якую СМІ звязваюць з Віктарам Шэйманам. Дарэчы, гэта той самы Сакалоў, што пазней паедзе з Володзем Саўчэнкам у Абхазію. І наступныя парадкавыя нумары. 734 Ганна Пушкарова, меркаваная цяперашняя жонка Віктара Шэймана. 735 яе сястра. 736 сам Віктар Шэйман. 738 Міша Пушкароў, меркаваны сын Шэймана і Ганны Пушкаровай. Ну і што скажаце вы? Сутыкнуліся выпадкова ў чарзе да доктара ў элітнай клініцы хлопец і дзядзька, якога клічуць як бацьку хлопца. Але вы ўжо, відаць, здагадаліся, што мы пералічваем гэтыя супадзенні не проста так. У 2009 годзе ва ўкраінскі Сімферопаль з Менску вылецеў бізнес-джет. На борце ўсяго 4 пасажыры. Віктар Шэйман, былы супрацоўнік службы аховы Александра Лукашэнкі і давераны чалавек Шэймана Александр Раманоўскі і 2 другія пасажыры. 7гадовы на той момант Уладзімір Саўченка і ягоная бабуля па маме Зоя Саўченка. Назад вярталіся з Кіева ў тым жа складзе. Напрыканцы таго ж 2009 году Шэйман лётаў з Володзем Саўченкам святкаваць Новы год у Арабскія Эміраты. Гэтым разам і ў кампаніі ягонай мамы.
вярталіся таксама разам. А ў 2021 годзе, праз некалькі дзён пасля свайго зыходу з дзяржаўнай службы, Віктор Шэйман забраніраваў палёт на кубінскі курорт Варадэра. Разам з ім квіткі забраніравалі для двух хлопцаў. Мішы Пушкарова, меркаванага малодшага сына, і для Володі Саўчынкі. Цяпер ужо будзем называць яго меркаваным сярэднім сынам Віктора Шэймана. У выніку праз выпускны ў швейцарскай школе на Кубу Саўчынка не паляцеў. Итак, што мы высветлілі на гэтым этапе нашага расследавання? Падобна, што ў 2002 годзе Віктор Шэйман прыжыў сабе сына ад меркаванай беспрацоўнай на той момант 24-гадовай Алены Саўчынкі. Праз 3 гады пасля нараджэння сына на Алену Саўчынку, на той момант нібыта студэнтку, афармляецца частка прыватнага заводу, якому дазволілі займацца шчэбенем падчас будаўнічага буму. Чым жа яшчэ былы генпракурор, член Рады бяспекі і кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі аддзячыў дзяўчыне за некалькі гадоў адносінаў. Зараз мы ўсё вам распавядзем. А гэтае расследаванне мы падрыхтавалі ў супрацы з рабочым рухам і пры падтрымцы кіберпартызанаў і ініцыятывы «Кіборг». Калі ласка, пастаўце лайк гэтаму відэо, каб яго ўбачыла як мага больш людзей. А таксама падпішыцеся на наш YouTube-канал, калі для вас гэта бяспечна. Вы можете таксама падтрымаць нашу працу донатам. Гэта забяспечвае незалежнасць нашай рэдакцыі. Толькі не рабіце гэтага з Беларусі. А цяпер едзем далей. У свет дзяржаўных чыноўнікаў, чые каханкі становяцца мільянеркамі. Саўладальніцай часткі прыватнага драбільна-сартавальнага заводу на гранітным кар'еры ў Мікашэвічах Алена Саўчынка прабыла з 2005 па 2007 год. Далей яна стала саўладальніцай у фірме ЗАТ «Паўднёвая прамысловая энергетычная кампанія» і амаль адначасова уладкавалася на працу ў кампанію «Гіперком», дзе праз 8 месяцаў атрымала долю. А яшчэ праз прыблізна 1,5 гады дадала ў сваё партфоліо долю і ў 4-й кампаніі – прыватнае прадпрыемства «Гіперком Праект». З апошнімі 2 фірмамі была звязаная яшчэ адна кампанія. Ва ўсіх 3 перасякаюцца некаторыя ўласнікі, і ўсе 3 мелі слова «Гіперком» у назве. Гэтая кампанія толькі што пабудавала ў Менску Нямігу-Сіці, першы сталічны бізнес-цэнтр класу А. Тут у розны час быў зарэгістраваны ці меў офісы шэраг кампаніяў, якія СМІ звязваюць з Віктарам Шэйманам. Гард-сервіс, Брандсхандаль, Глобал Кастам. У гэты час у бязвоблачнай дагэтуль кар'еры нашай гераіні здараецца невялікае патрасенне. У 2008 годзе ў выніку сітуатыўнай канкурэнцыі паміж сілавымі ведомствамі Міністэрства ўнутраных справаў не цураецца брацца за расследаванні карупцыі ў асяроддзі высокапастаўленых чыноўнікаў. І Алена Саўчынка становіцца фігуранткай у 2 крыміналках. Адну завялі, бо уладкоўваючыся ў Гіперком яна нібыта падрабіла дыплома вышэйшай адукацыі. Другую крымінальную справу завялі супраць кіраўніка ждановецкага сельсавета, у тым ліку за тое, што ён нібыта незаконна перадаў Саўчынцы 2 зямельныя участкі у элітным пасёлку Тарасава. Вось прысуд суда па гэтай справе. Маскалёў ВВ у жніўні-верасні 2006 года арганізаваў афармленне падложных дакументаў пра разгляд на пасяджэнні выканкама ад 19.04.2006 года заяў старшыні праўлення ТАА «Гандлёвы дом Ждановічы» Шыгалава Я.А. і выканаўчага дырэктара ТАА «Гіперком» Саўчынкі А.В., якія не мелі патрэбу паляпшэння жыллёвых умоў і не валодалі да таго часу правам на атрыманне земельных участкаў па нарматыўнай цане без правядзення аўкцыёнаў па іх продажы. Пра прадастаўленне кожнай з названых асоб па 2 сумежныя зямельныя участкі з зямель вёскі Тарасава Мінскага раёна для будаўніцтва і абслугоўвання жылога дома. Саўчынка, аднак, абышлася тады лёгкім спалохам. Віктар Шэйман перад гэтым страціў пасаду ў Саўбезе і праз паўгады быў прызначаны ўжо як памочнік Лукашэнкі па асобых даручэннях. Па супадзенні ці не, але справу па фальсіфікацыі дыплому супраць Саўчынкі пасля гэтага закрылі. А старшыня ждановецкага сельсавета хоць і атрымаў 4 гады зняволення за незаконнае вылучэнне зямлі, але сам участак так і застаўся ў руках меркаванай каханкі Шэймана. Вось што пра гэта ў 2010 годзе ў інтэрв'ю выданню «Беларускі партызан» распавядаў былы кіраўнік аддзелу па барацьбе з карупцыяй МУС Вячаслаў
Ярослаў Дудкін, які займаўся гэтай справай, як ён казаў з дазволу тагачаснага міністра ўнутраных справаў Навумова. Баявы генерал Шейман і сам, далёка не бедны чалавек, настолькі захапіўся забеспячэннем дабрабыту сваёй маладой каханкі Алены Саўчанкі, што перайшоў усе магчымыя і немагчымыя межы ў гэтым парыве. Даходы маладой тыгрыцы складалі мільёны долараў США. Мы пачалі разбірацца, высветлілі, што яна саўладальніца буйнога будаўнічага холдынгу «Гіперком». Каб хоць неяк апраўдаць свае велізарныя даходы, Алена Саўчанка надавала нам кучу распісак аб атрыманні беспрацэнтных пазыкаў і грашовых падарункаў на вялікія сумы ад замежнікаў, якія жывуць у тым ліку ў Паўднёвай Амерыцы. Атрымалася, што яна штомесяц атрымлівала такія падарункі на суму не менш за 50 тысячаў долараў. Тлумачыць логіку, паводле якой гэтай шчаслівай дзяўчыне кожны месяц з неба падаюць немалыя грошы, Алена Васильевна не змагла, і сваімі недарэчнымі апраўданнямі яна мяне, вядома, не пераканала, як і не пераканаў у гэтым Шейман Навумова. Аднак Александра Лукашэнку у гэтым Шейману ўсё ж удалося неяк пераканаць. Якія аргументы прыводзіў Шейман, мне дакладна невядома. У гэтых людзей свае асабістыя адносіны. Атрымалі мы пасля гэтага толькі не двухсэнсоўную каманду прэзідэнта. Праверку спыніць, а матэрыялы згубіць. Неўзабаве пасля закрыцця справы Дудкін быў вымушаны бегчы з Беларусі. А Алена Саўчанка пабудавала на ўчастку вілу на 700 квадратных метраў. Ось фота гэтага дому. На тэрыторыі стаіць яшчэ адзін будынак. Дудкін апісвае яго як домік для адпачынку і барбекю. Мы палічылі, што плошча ягонага першага паверху складае прыблізна 250 квадратных метраў. Колькі каштуе гэтая нерухомасць? Цяжка палічыць. У продажы няма вілаў такога размаху, але ўтрая меншы па памерах дом на ўтрая меншым участку па суседстве прадаюць за больш як 1,5 мільёна рублёў. Дарэчы, на гэтай жа вуліцы мае дом і старэйшы сын Шеймана ад першай жонкі, Сергей Шейман. Гіперкомам, куды паводле версіі следства Алена Саўчанка уладкавалася паводле падробленага дыплому, яна валодала да 2012 году і прадала долю толькі пасля таго, калі ў жыцці Шеймана з'явілася новая жанчына, Ганна Пушкарова. Итак, магчыма, ў гэты момант завяршыліся 10гадовыя адносіны Алены Саўчанкі з Віктарам Шейманам. Хтосьці скажа, што не так і шмат ёй засталося. Ні часткі ў прыватнай фірме па пераапрацоўцы граніта, ні былых доляў у 3 сталічных кампаніях. Але калі паглядзець, з чым яна заходзіла ў гэтыя меркаваныя адносіны, без вышэйшай адукацыі, без афіцыйнай працы ці нерухомасці, з абвінавачаннем у крадзяжы за плячыма, то вынік цяжка назваць плачэўным. Итак, давайте лічыць яе маёмасць. У 2006 Саўчанка дэкларавала наяўнасць у яе дому з участкам у вёсцы Раўбічы. Ідзем далей. У 2006 годзе, калі нашая гераіня аформілася на працу ў Гіперком, у яе ўласнасці з'яўляюцца 2 памяшканні ў бізнес-цэнтры Неміга-Сіці, забудоўнікам якога выступіла кампанія Гіперком Девелопмент. Саўчанка атрымала там адміністрацыйна-гандлёвае і адміністрацыйнае памяшканні агульнай плошчай у 370 квадратаў. За здачу такіх памяшканняў у аренду сёння просяць каля 15-20 тысячаў рублёў у месяц, а продаж такіх аб'ектаў прынёс бы больш за 2 мільёны рублёў. Далей участак з домам у Тарасава, які, імаверна, зараз пустуе або здаецца ў аренду. Па нашых дадзеных, Саўчанка жыве зараз у Шчамысліцы, разам з іншым мужчынам у такім жа вялікім доме, але з яшчэ большым участкам і штучным возерам з мосцікам. Але і гэта не ўсё. У 2013 годзе, ўжо пасля таго, як у Шеймана пачаліся новыя адносіны, Саўчанка атрымлівае ў падарунак 2 аднатыпныя катэджы, кожны па 450 квадратаў, у Вялікай Сляпянцы, элітным раёне за бібліятэкай, які называюць Менскай рублёўкай. У 2019 годзе Алена Саўчанка выставіла адзін з іх на продаж. 5 гадамі пазней ён усцяж прадаваўся з цэннікам у 640 тысяч долараў. У 2015 і 2016 годзе у жанчыны з'явіліся 2 гандлёвыя памяшканні ў розных частках Менску з арэндным патэнцыялам у прыблізна 12 тысячаў рублёў у месяц. А ў 2019 яна становіцца адзінаасобнай уласніцай фірмы «Куверадзел», якая валодае невялікім гандлёвым цэнтрам на вуліцы Адзінцова. 1500 квадратаў, якія могуць прыносіць 65 тысячаў рублёў у месяц.
У адрозненне ад 2005 году, калі сакратарка-студэнтка атрымала долю ў гранітнай фірме, і ад 2007 году, калі яна становіцца саўладальніцай некалькіх менскіх кантораў, пасля 2012 году Саўчанка мела ўжо пэўны капітал і досвед, які мог дапамагчы ёй працягваць пашыраць свой дабрабыт самастойна. Ну і вядома ж, сувязі з урадоўцам нумар 2 ў Беларусі безумоўна маглі паспрыяць удалым здзелкам. Бо Шэйман, нягледзячы на новыя адносіны, усцяж перыядычна адпраўляўся ў замежныя паездкі з сынам Саўчанкі, а мінімум адзін раз з імі вандравала і яна сама. У сувязі з гэтым цяжка сказаць, хто падараваў Валодзю Саўчанку бадай самы экстравагантны падарунак з усіх пералічаных. Сама Саўчанка, ці Шэйман, ці, магчыма, у складчыну. І вось што мы маем на ўвазе. Мы у Швейцарыі, у невялічкім горадзе Санкт-Гален. Мясцоваму абацтву святого Гала 1200 гадоў, і комплекс унесены ў сусветную спадчыну ЮНЕСКО. Але не толькі гэтым славіцца Санкт-Гален. Тут на 25 гектарах размешчаная самая дарагая прыватная школа ў свеце – Інстытут Розенберга, якому сёлета споўнілася 137 гадоў. Адзін навучальны год будзе каштаваць вам без малага 215 тысячаў долараў. Сярод вядомых выпускнікоў еўрапейскія арыстакраты, дзеці мільярдэраў і нават нобелеўскі лаўрэат па хіміі. Менавіта тут, у 2017 годзе пачаў вучобу і 15-гадовы сын Алены Саўчанкі Уладзімір. Скончыў ён яе ў 2021 годзе з неблагім балам. Найлепшую адзнаку меў па бізнес-стратэгіях, а вось акадэмічная мова і трыганаметрыя даваліся яму з цяжкасцямі. Школу гэтую Валодзя Саўчанка закончыў амаль адначасова з тым, як ягоны меркаваны бацька абвясціў аб сыходзе з кіроўных дзяржаўных пасадаў. Верагодна, менавіта выпускны бал у школе не дазволіў Уладзіміру выправіцца на Кубу разам з правай рукой Александра Лукашэнкі. І Віктор Шэйман, хоць і зарэзерваваў квіткі на Уладзіміра, у выніку паляцеў на Карыбскае мора з іншым сынам. Наступны шанец сустрэцца разам на цёплым моры выпаў ім толькі праз год. Ліпень 2022 году. Віктор Шэйман праводзіць афіцыйную сустрэчу з прэзідэнтам і міністрам замежных справаў непрызнанай рэспублікі Абхазія. Абмяркоўваюць еўразійскую інтэграцыю і інвестыцыйна-эканамічнае супрацоўніцтва. Памятайце, праз 3 месяцы Абхазію наведае Лукашэнка, і ягоны былы ахоўнік атрымае 20 гектараў зямлі на ўзбярэжжы Чорнага мора. Менавіта тады, у дзень візіту Віктора Шэймана, з Расеі ў Абхазію прыязджае і Уладзімір Саўчанка. Гэта тая самая паездка з загадкавым юнаком, якая пачынала нашу сённяшнюю гісторыю. Мы дазваніліся да Алены Саўчанкі, каб задаць ёй пытанні адносна нашага расследавання. Елена Васильевна? Да. Добрый день. Добрый день. Вас беспокоит Игорь Кулей из Белорусского расследовательского центра. Мы занимаемся журналистскими расследованиями. Заўважце, жанчына адказала так на пытанне, ці гэта Алена Васильевна. І зноў сказала так пасля прадстаўлення, хто ёй звоніць. Далей яна 40 секундаў слухала дэталі нашай гісторыі. І калі мы перайшлі да пытанняў, то рэзка змяніла меркаванне. У нас нет... Вы звоните вообще? Елена Васильевна Савченко, правильно? Нет, что-то ошиблись. Ошиблись? Ошиблись. Да, а кому мы звоним, простите? Астатнія фігуранты расследавання або не адказалі на званкі, або не сказалі нічога па сутнасці справы. На нашыя пісьмовыя запыты ніхто з іх таксама не адказаў. Пачаткова мы планавалі публікацыю гэтага відэо 20 ліпеня, у 10-ю гадавіну забойства беларускага журналіста Паўла Шарамета, заснавальніка беларускага партызана. Таму што гэтае расследаванне пачалося дзякуючы ягонай працы, і таму мы прысвячаем гэтую гісторыю памяці Паўла Шарамета. Дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца, пастаўце, калі ласка, лайк і падпішыцеся, калі гэта бяспечна для вас. Так вы не прапусціце нашыя новыя расследаванні. З вами быў Ігор Кулей. Да новых сустрэчаў!